Добрый дзень! Сёння я прачытаю вам верш Васіля Зуёнка «З вайны сустрэлі мацяркі сыноў», каб вы памяталі пра тых, хто загінуў за радзіму. З вайны сустрэлі мацяркі сыноў і выглядалі, радзілі нявестак, а сын яе дадому не прыйшоў. Прыйшло кароткае, прапаў без вестак. Сябры пасмуткавалі, землякі, слязу змахнула ў потакі дзяўчына. Не вернецца, знаць лёсы такі, ды толькі сын для маці не загінуў. Знаходзіць маці тысячы прычын, чаму так доўга сын яе ў дарозе, чаму не ідзе разгладзіць ёй маршчын і высушыць на родным твары слёзы. Яна між рэчаў самых дарагіх кашулі сына бережна хавае. Святочным днём падоўгу каля іх стаіць, гамоніць з імі, плача і ўздыхае. І ёй успамінаецца тады, як сын казаў: «Вярнуся, не загіну, чакай мяне, чакай!» Ідуць гады, і кожны дзень чакае маці сына.